Вітаю, шаноўныя слухачы. Сёння ў нас гісторыя, якая гучыць як сюжэт для фільма. У цэнтры ўвагі Альберт Эйнштэйн, але мы будзем гаварыць не пра тэорыю адноснасці, а пра нешта значна больш асабістае і нечаканае. О, гэта ўжо інтрыгуе. Здаецца, пра Эйнштэйна мы ведаем усё, ад яго навуковых прац да знакамітых фотаздымкаў. Што ж такога новага і нечаканага магло адкрыцца? Аказалася, што не ўсё. Нядаўна ў Германіі ў адной старой кнізе выпадкова знайшлі дарчы надпіс, зроблены яго рукой. І гэты надпіс не проста аўтограф, а дасціпнае і вельмі асабістае пасланне, якое адкрывае нам Эйнштэйна з зусім іншага боку. Надпіс у кнізе гучыць як нешта вельмі цёплае і чалавечнае. Мне ўжо хочацца даведацца, што гэта была за кніга і каму ён яе так цікава падпісаў. Так, вядома, усё пачалося ў бібліятэцы тэхнічнага універсітэта ў Дортмундзе. Сярод вялікай калекцыі кніг па амерыканістыцы і знайшлася гэтая кніга. Яна называецца «Сацыялізм і амерыканскае жыццё». Даволі гучная назва, асабліва для таго перыяду. А калі быў зроблены надпіс? Надпіс датаваны 1952 годам, што вельмі важна. Але самае цікавае – гэта гісторыя самой кнігі. Прафесар, які перадаў яе ў бібліятэку, набыў яе ў 1993 годзе ў букіністычнай краме ў Нью-Йорку. І каштавала яна ўсяго $35. $35 за патэнцыйны аўтограф Эйнштэйна гучыць як выйгрыш у латарэю. Але ж тады адразу ўзнікае пытанне даверу. Як яны пераканаліся, што надпіс сапраўдны, а не проста прыгожая падробка? Натуральна, гэта было першае, што трэба было праверыць. Была праведзена экспертыза, і спецыялісты пацвердзілі сапраўднасць почырку Эйнштэйна, так што ўсе сумневы былі развеяныя. Значыць, гэта сапраўдны артэфакт. Наколькі такія знаходкі ўвогуле рэдкія? Я маю на ўвазе не проста аўтограф, а менавіта асабісты цёплы надпіс у кнізе. Гэта унікальны выпадак. Так, знаходка сапраўды унікальная, і яе каштоўнасць не столькі ў самім подпісе, колькі ў змесце. Эйнштэйн напісаў на кнізе на нямецкай мове «Майму сябру і святому Ото Натану». А далей дадаў, гэтая кніга пра памылкі яго калег. Сябру і святому, якія моцныя словы. Гэта паказвае вельмі глыбокую павагу і цеплыню. А фраза пра памылкі калег – гэта ж класічная эйнштейнаўская іронія. Адразу хочацца даведацца, хто ж гэты Ото Натан, якога Эйнштэйн так высока цаніў. Ото Натан быў эканамістам і адным з самых блізкіх сяброў Эйнштэйна. Іх яднала не толькі інтэлектуальная блізкасць, але і лёс. Абодва былі немецкамоўнымі эмігрантамі, якія апынуліся ў Прынстане ў США. Гэта значыць, яны падзялялі досвед адаптацыі ў чужой краіне, што часта вельмі моцна збліжае людзей. Яны былі адзін для аднаго часткай таго свету, які пакінулі. Менавіта, але акрамя гэтага ў іх былі агульныя погляды. Абодва былі пацыфістамі і выступалі супраць сацыяльнай няроўнасці. Таму і выбар кнігі «Сацыялізм і амерыканскае жыццё» не быў выпадковым. Гэта была тэма, якая хвалявала іх абодвух. І ўсё гэта адбываецца ў 1952 годзе. Гэта ж самы разгар эпохі макартызму ў США, палявання на ведзьмаў. Кніга з такой назвай і такія погляды былі, мякка кажучы, непапулярнымі і нават небяспечнымі. Цалкам дакладна. Гэта быў час велізарнага палітычнага ціску, асабліва на інтэлектуалаў з левымі або пацыфісцкімі поглядамі. Эйнштэйн і Натан, безумоўна, адчувалі гэты ціск на сабе. І ў гэтым кантэксце яго іранічны каментар пра памылкі калег набывае зусім іншы сэнс. Гэта не проста акадэмічны жарт, а тонкая крытыка інтэлектуальнага канфармізму і, магчыма, палітычнага клімату таго часу. Выдатная думка – гэта як сакрэтны код паміж двума сябрамі, якія ўсё разумеюць без лішніх слоў. Гумар і іронія тут – гэта спосаб захаваць сваю інтэлектуальную незалежнасць і падтрымаць адзін аднаго ва ўмовах ціску. Гэта яскрава сведчыць пра трываласць іх сяброўства. У атмасферы падазронасці і страху мець такога сябра, з якім можна падзяліць такі дасціпны, але рызыкоўны жарт. Гэта было сапраўдным скарбам. Гэта акт салідарнасці. Так, менавіта, і вось гэты аспект выводзіць нас на больш шырокую карціну. Гэтая знаходка важная не толькі як доказ сяброўства. Яна паказвае, што Эйнштэйн быў значна больш, чым проста геніяльны фізік. Ён быў актыўным, неабыякавым удзельнікам палітычных і гуманітарных дыскусій свайго часу.
І ён не баяўся займаць пэўную пазіцыю. Падтрымаць сябра з непапулярнымі поглядамі, падарыць кнігу пра сацыялізм у разгар палявання на ведзьмаў. Гэта патрабавала значнай мужнасці і інтэлектуальнай незалежнасці. Безумоўна, гэта дэманструе яго маральны компас. Ён не проста разважаў пра сусвет, ён глыбока перажываў за чалавецтва і за несправядлівасць у грамадстве. І гэты маленькі надпіс яркае таму сведчанне. І вось тут узнікае пытанне, чаму такія, здавалася б, дробязі, асабістыя надпісы, лісты, нататкі, такія важныя для нашага разумення гістарычных асоб. Як адна фраза ў старой кнізе можа змяніць наша ўспрыманне Эйнштэйна? Таму што яны дазваляюць нам зазірнуць за афіцыйны фасад. Публічныя працы, навуковыя артыкулы – гэта адзін бок. Але такія артэфакты паказваюць чалавека ў яго прыватным жыцці з яго эмоцыямі, гумарам, прыхільнасцямі. Яны робяць гістарычную постаць жывой, трохмернай, а не проста бронзавым помнікам. Так, гэта ачалавечвае генія. Мы бачым не проста ікону навукі, а чалавека, які шанаваў сяброўства, меў тонкае пачуццё гумару і быў верны сваім прынцыпам. Гэта дадае значна больш глыбіні яго вобразу, чым мы ведалі раней. Такім чынам, гэтая кніга, набытая калісьці за $35, насамрэч мае некалькі слаёў гістарычнай каштоўнасці. Гэта і подпіс самога Эйнштэйна, і кранальная гісторыя сяброўства, і жывы доказ акадэмічнага кантэксту эпохі халоднай вайны. І, што важна, універсітэт плануе выставіць гэтую кнігу на ўсеагульны агляд. Гэта цудоўна. І гэта гісторыя, выдатны напамін, што самыя глыбокія і нечаканыя аповеды могуць хавацца ў самых звычайных прадметах. Яна вучыць нас, што гісторыя – гэта не нешта далёкае, а тое, што літаральна можа ляжаць на паліцы, чакаючы свайго часу, каб пераасэнсаваць наша разуменне мінулага. Сапраўды так, гісторыя чакае, каб яе адкрылі. На гэтай натхняльнай ноце мы і завершым наш сённяшні эпізод. Дзякую, што былі з намі. Да новых сустрэч у эфіры.